Старт будоўлі аўтавакзала дадзены даволі дынамічны. Яшчэ зусім нядаўна будаўнікі рыхтавалі тэрыторыю пад аб'ект, а сёння ўжо выйшлі на другі паверх. Об архітэктурным праекце новага аўтавакзала навіны рэгіёна расказвалі ў красавіку. Праўда, з таго часу ён зведаў некаторыя змены. То, что планировалось первоначально, немножко было дорогостоящее. В ходе проектирования приняты меры были по удешевлению строительства автовокзала. В принципе, вместо трехэтажного будет здание двухэтажное, немножко габариты его уменьшить. Стоимость всего по утвержденному архитектурному проекту 11,2 миллиона рублей. Гледзячы на новы, ужо зацверджаны проект аўтавакзала, адчуваецца, ён стаў больш сціплы, але кардынальна не надта змяніўся. Металлічныя канструкцыі, много шкла – усё гэта не проста даніна сучасным тэхналогіям. Будынак аўтамабільнага вакзала не павінен перакрываць чыгуначны, які з'яўляецца помнікам архітэктуры. Адсюль і ідэя зрабіць аўтавакзал лёгкім і празрыстым. Генеральным падрадчыкам на будоўлі выступае прадпрыемства «Палесе Жилбуд». Будаўнікі гавораць, аб'ект значны і працаваць на ім даволі цікава. Взаимодействие вот всех этих и железобетона, и металла, и стекла, и других еще отделочных материалов, вот они и создадут, в принципе, достаточно красивое здание. Поэтому есть интерес их сбора, соединения и всего остального. Сейчас мы строим коробку здания автовокзала, которая в исполнении монолитном. Мы планируем до Нового года полностью коробку завершить. Параллельно з самим будынкам аўтавакзала ўзводзяцца навесы над платформамі. Яны з металлічных калон і рамак накрывацца будуць полікарбанатам. Таксама ідуць работы па падвядзенні да аб'екта інжынерных камунікацый. А ў наступным годзе параллельна з будаўніцтвам аўтавакзала распачнецца рэканструкцыя вуліцы Орджоникидзе. Два этих объекта, они взаимосвязаны. Вокзал без улицы не может существовать, потому что к вокзалу будут все подъезды с улицы Орджоникидзе. Здесь будет и конечная остановка троллейбусов, разворотное кольцо, то есть все это пододвинется. Ну, проект есть разработан. Проект улицы сегодня находится на экспертизе. Плануецца і аўтавакзал, і рэканструяваную вуліцу Орджоникидзе здаць у эксплуатацыю ў чэрвені 2019 года. Сустракаць гасцей на святкаванне тысячагоддзя Брэст будзе ўжо на новым вакзале. Людмила Салзина, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».